перший одразу дзьобун головня і риба добрая. Спужаўся сам і спужаў качку. Опа! А вось гэтую рыбіну я ўзяў. А тым больш во на такім лагодным, прыемна казытаючым перакаце. Опа! Ой! Вот, дарэчы, як выглядае пячкур. Мабыць, хлопец залятаецца да дзяўчыны. Ужо знаёмая рыба чакае. Сёння літаральна пазнаёміліся. Я ўжо яго патрымаў. Моцныя рыбы малой рэчкі. То мы зараз з вами разам і зробім. Шчыра вітаю, гаспадарства. Ну як, спадабалася вам маё галаўнёвае падарожжа па невялічкай рэчцы, якое я здзейсніў у мінулы раз. А мяне дык надта захапіла і вырашыў такога кшталту вандроўкі працягваць. Абраў з гэтай мэты новую рэчку, дзе я дагэтуль амаль што не рыбаліў, галаўлятак дакладна. Бывае, прыязджаў міма, звяртаў на яе увагу і думаў, што, магчыма, сюды таксама заходзіць галавень з большай рэчкі. І вось зараз буду правяраць, ці так гэта насамрэч. Адразу во на першай праводцы вот такі пузатенькі акунь у мяне трапіўся. Ну, слухайце, акуні, так бы мовіць, выручаюць. Каментары да мінулага відэо мой подписчик, сябар Алексей, напісаў, што галаўні гэта добра, але ж і акуні неблагія. Сапраўды так. Бачыце, невялікая рачулка і добры такі паласацік. Ну што, паглядзім далей, што бы гэта значыла. Справа ў тым, што я яшчэ і разлавіў новы камплект. Упершыню буду лавіць спінінгам Lucky John Basara Flex 10 і новая катушка Salma Diamond Bullet 2000. Учора вечарам вот толькі сабраў гэты комплект і вот толькі трапіў на рэчку і адразу разлавіў. Цікава, паглядзім, што далей будзе. Слухайце, ужо неяк так прыемна, інтрыгуючы. Гэта удзельна больш доўга, чым тыя, што лавіў дагэтуль. Спадзяюся, што і кідаць будзе далей. Тут далей асабліва не кінеш, бо здувае вецер, бачыце. Вузкая рэчка, чарговая вузкая рэчка і здувае. Ой, шумі там нарабілася. Ой, ну плысціць, зараз прыйдзецца, халера. А вы глядзіце, спужаўся сам і спужаў качку. Тут воина сидела на гнезде на яйках. Все, ім трэба хутчэй адсюль сыходзіць, хай вяртаецца. Так, слухайце. Адразу на ўсплёск, во ніжэй пераката, схапіла мне некая рыба. Ну, здаецца, это галавась. Хто ж гэта можа яшчэ быць? Фу, зараз буду спрабаваць подтягивать. Буду спробовать подтягивать. О, бачите? Я один перекатик уже пройшов. Зараз вышел на другий. О, так добре, здається, рибина. Вийшов на другий, вот тільки кинув. Тільки кинув. І одразу схопив нехто.
Ну що, як там будильно, ось здається, ніяк надто гнеться. Так, он там некую траву уже завел, холера. Стой, блин, куди ти там уже завел? Виходь. Не хоче виходити. Бляха, треба подійти до його. Треба подійти до його. Нам треба було одразу йти. А ти тут нечто. Виважував про весь пірокат. Слухайте, тягнув эту рибину, а вон я його бачу. Все, вийшов. Вийшов гэтый головач. Вийшов, ось вам і маленькі речки. Да. Де мені минулий раз не отрималося добру рибину вам показати. Вогуля думав, що моїх нема. А тут, во, бачите, якби змінив речку, приїхав кригу у другую стіну і його перший одразу дзьобун головня і риба добрая. Добре хоч із трави навіть вийшла. Так, фрикціон розслаблений, все, во, головач той. Здивляюсь, малые речки завсёды. Да не то, что малые, глядите. Можно сказать, микрорешки, так бы мовить. Так, фу, ну что, буду брать як это головняя. Буду я брать это головняя. Он упирается, конечно. Ой, пошел еще. Ще пошел. Я ще не хочу браться. Ну, уже добре його розгледіли. Вон ляжить рибина, бачите? О, яка добра рибина. Фу. Так, подхватник же треба його брати, а як по-іншому. Опа, все. А ось гэтую рибину я взяв. Так, і знову той воблерок. Хайратінія сер, але у іншій вже розфарбовці, у серебристій. Але зараз я гэтый воблер покинув подхватнику, бо бачите, заблитав його, здимув зараз. З гапліка хутенька. Ну ось, обри, гэны головач, гэта больш за кілаграм. Першая добрая рыбина на воблер. Пайшоў отпускать. Держи ты, головач, стой. Стой, не спешайся. Все треба поступово. Крыху постоять на теченні, прийти к себе. А ён хутка неякі пайшоў. Ось, я думаю, там змарнаваўся уже. Ось, він навіть не дав погаманіць. Утек. Ну і добре. Дякую, невеличка речка. Так, а тут можна одразу йти далі. Бо покуль я його доставав, звісно, розпожав тут і все. А от тут, бачите, вон скончується пірокатик і такий приямочок. А мо тут во і був той головач. Я йому сюди кинув, я на приямку стояв, ніже піроката. Схопив. Так. О, несе рослинність розную. Идут дожди, вельми моцная плынь, брудная вода. Але ніяк буду намагатися ловити. Треба вандровать, треба рибалить по неких новых речках, вилучати новые місцини. Ось просто у меня в планах гэтае месца было, стояла кропка на мапе, якая висить у меня на стене у хаце, у моем кабинете. Ось, і вирішив її першою і проверить. А вы послухайте гэтага спевака. Где-то зовсім близко сидит тут. Все, скончилася песня. Ну дякую. Пойду далей. А вон нарешті і тяньок. Спробую зараз половить по тіньку, бо сам криху охладжуся.
Тут вельми плитка, тому ловлю вже іншою принадою, такою якраз плитководною, яку веду по поверхні з бусами, бо коли нечто інше береш, вона одразу чіпляється. Ті за дно, ті за боговиння. Опа! Ого, трималася. І нарешті з поверхні на вуси. А тримать дзяубун такі видовищний. Ну гэта рибами менше. Ну, так само здається, не кепська, але менше. Так, треба йти до її, бо вона завела у траву, завела у рослинність, тут воно боговиння где-то стоїть. И придется идти копье доставать. А ой, ты головач невеликий стоит. Фух. Так. Облитався сам. Бачите, сам облитався. Все. Все. Ходи уже сюди, головачик. Опа. Ну, такі невеличкі, але з видовищним дзьобуном справдним. З поверхні. Со всплеском. Ай, добре засекся зовсім на один гаплик тройного крючка. Фух. Ну гэты оголя хутка попливе, бо молодий. Ну що, цікаво. Ось так візуально не бачно нічого на перекаті. Але я чисто вже по своєму досвіду міркую, що в цей час риба тут буде стояти. А окуньки не дають сумувати. Вони повсюдно. Ну і добре. Ветливі окуньки. Стояв, обловлював цю містину. Але тут оказалася така глибиня, що для тих принад, які по поверхні йдуть, ніяк глибоко. А для тих, які занураються там на півметра, наприклад, ніяк вже плитка. Тому подобрав ось такий воблерок в Салматині, який йде приблизно 20-30 см. Якраз десь у середньому такому горизонті. Ну, звісно, сподівався я на головня, але отут утворився такий затишок, і одразу мені якась думка така виникла, ось коли б я ловив окуньов, то я б в цьому затишку поспробував би нечто окуньове. Ну ось я пройшов першу заплановану ділянку. Лічу так досить пльонно, я на їй порибалив. Зловив 2 окуня, 2 головня. Зараз буду вертатися назад, але вирішив на дорогу не виходити, хоча вона тут і неподалек, а рухатися усе ж таки вздовж речки, вверх по плині. Буду протягувати, робити закиди, але як такової проводки отримлюватися вже не буде. Буду просто йти, плюхати воблером, стараючись привабити головняка, щоб він піднявся і схопив мою принаду, бо, як ви бачили, злови у мене були менавіта з поверхні. Зараз такий цікавий період, що вилетіло шмат хрущов, і при гэтым яшчэ і бронзавкі да іх далучыліся. І, мабыць, сюды, да гэтай рэчкі, таксама гэтыя жужлікі далятаюць, і таму галавач ужо неяк прывык да іх і сілкуецца. Таму буду пад такія умовы падладжвацца і таксама старацца імітаваць хрушча, які паў на ваду, небараку хрушча.
На жаль, не атрымалася ў мяне нічога злавіць, калі рухаўся уверх па плыні, бо гэта самая плынь надта хуткая, шпарка вельмі плыве прынада. Таму буду зараз пераязджаць на іншы перакат, ужо знаёмы мне. А спачатку трэба крыху папялёхацца ў гэтай рэчцы. Дарэчы, у каментары да мінулага відэо у мяне здзіўлена спыталі: а вы што, ўжо адкрылі купальны сезон? А чаму не? Калі спякотна, ой, нашвэндаешся па рэчцы і няма нічога лепшага, як у ёй ахаладзіцца. А тым больш во на такім лагодным, прыемна казытаючым перакаце. Ой, колен. Хотя села у меня некая рыба. Ай! И сошла. Села некая великая рыбина на гэтым во участку и сошла. Ай! Вот таки поставил воблер. Прыгожий. Желтый. Еще подумал, где я тут буду ее брать. Тут незручно. Она увогуле взяла да сошла. Так, слухайте, на мой гэты поводок не погрызла, не. Этому вугле шупак який был. Некі вот тут есть погрызы, але гэтаму ад дрэва, ад галіны дрэва. Ай. Ну як я і меркаваў, гэты участак ужо менш галаўнёвы, мабыць, больш акунёва шчупаковы. Але ж бачачы вось такія прывабныя бухты, ну як тут ехаць далей? О, нічога сабе! Ой-ой-ой-ой! Бачылі, што гэта было? Это, мабуть, был головень с таким моцным таким ударом. Ой-ой-ой-ой. Ой, я ж кажу, привабные бухты. Ой, гэта быў головень. Сапраўдны моцны галавень. Ой, як даў. А во я зараз раблю праводку і зноў бачу тых рыбак, што вам паказваў у мінулым відэо. Пыталіся, што за яны. Была нават версія, што гэта печкуры, але не, гэта звычайныя гальяны, ці яшчэ іх рачнымі называюць. А рачнымі таму, што ёсць і азёрны гальян. Але зараз азёрны гальян у нас ужо сустракаецца рэдка. Я яго увогуле бачыў адзін раз у Салігорскім раёне, у бацькоў на лецішчы. А вось гэтыя звычайныя гальяны сустракаюцца шмат у якіх рэчках, часцяком я іх бачыў. А тут вунь утварылася такая завала. Невядома чаму, за нешта зачапілася, мабыць. А за ёй ужо і бухтачку вымыла. Зараз паспрабую тут рознымі прынадамі по ёй пройстись. Ну и что, неужели тут никто не отстойивается?
і ні гвазні добра. Поганої принаді. Мені ж це не віриться мені. Опа! Ой! Ну я сказав, ой, не може такого бути, каб тут не схопив ніхто. А це був окунь. Я його добре побачив. Сподіваюся, ви так само, де він зійшов. Ну, нічого. Вот, до речі, як виглядає п'ятшкур. Бачите, така серебриста рибка у крапінку. У його так само є така його полоска, але вона амаль незауважна. А у гальяна вона добро бачная. Эта полоска. Ну что, п'ятшкур, иди назад в речку, пробач, что я тут тебе достал глядачам показать. А ось ще одна прикмета літа. З півдневого боку починає вже глубин квітніти. Ще тільки-тільки, але вже є, бачите, перші безові кветочки безового кольору. Ай. Слухайте, мне так сподобалося. Ось эта місцина, познаєте її, да? Що я взяв да перейшов на той берег, каб отсюда її обловити. Його невеличкого головачика з другого боку все-таки взяв. Тоді я кидав оттуль, там зловив окуня. А, він вже сійшов у мене. Але ми його побачили ось. Ой. І мені от нечто все кортіло ось тут обловити. Знайшов, де перейти речку і зловив ще одного головачика. А ще цікаво, що колір змінив. Отак його поставив. Такий жовтенький, тьмяно-жовтий. А нечто вирішив, що ще такий не спробував. І він спрацював. Хай по невеликій рибі, але вже 3 головня на новій речці. Ай! Слухайте, як тільки гаманість нечто починаєш, одразу ветер користається этим і здуває твою принаду аби куди. О, а это, мабуть, один мотиль заляцається до другого, глядите. Докладней, до другої, до дівчини. Мабуть, хлопець заляцається до дівчини. Видите? Павлиновое око. І що ж він там робить? Гуки, мабуть, ніякі утворяє. О, мацає її, чапає. О, лодкувалися тут таке і любощами займаються. А на мене і уваги зовсім не звертаюсь. Так своєю справою зайняти.
Але вам, сябры, падалося, што мы тут с вами уже сегодня были, то вам не падалося. Вырашыў я не мітусіцца, больш дасканала даследую один вось гэты участок. Уже пахадзіў по гэтаму берегу, потому, а зараз спрабую яшчэ раз тыя кропкі наведаць, дзе штось цікавае адбывалася. Ось тут у мяне села некая невядомая рыба, без усялякага дзяўбуна. Ну вы памятаеце, магчыма, просто прынада спынілася, быццам бы за травіну якую зачапілася, але на тым баку нехта пачаў валтузіцца. Ну, так было падобна на шчупака. Але вось там стаіць некая такая досыць вялікая рыба негалавачовага віду. Так, а во все ж таки кто-то зноў клюнул тут у этой мясцине. Слухайте, неужо той самый шчупак? Ці хто там? Зноў просто прынада спынілася. Зноў спынілася. І ўсё, я тут крыху бліжэй падышоў. Я не ведаю, ну, конечно, хотелось, каб гэта быў не шчупак, бо гэтыя ж, блин, шчупакі вы самі ведаеце. Ого! Яны ж адкусваюць прынады могуць. А я зараз пастараюся хутчэй приподнять, поглядеть. Шчупак. Ой, так атрымліваецца што? Што мне паўторна клюнуў праз некаторы час той шчупак. Ну, хай будзе шчупак. Ось, я, здаецца, паглядзеў, ён так акуратна ўзяў. Да. Ось, адкусіць ён ужо не адкусіць. Ой, як цікава. О, бачыце, я хацеў куды-то ехаць, з'язджаць там на нейкія яшчэ знаёмыя правераныя месцы. А у мяне тут чакае ужо знаёмая рыба чакае. Сёння літаральна пазнаёміліся. Ай. Слухайте, не такі же і вялікі шчупак, да? Але што ён робіць? Да, шчупак, прывітанечка. Зноўку сустрэліся. Но я чаму-то думаю, што это тая самая рыбіна. Слухайте, што ён робіць? Што ён робіць, гэты шчупак? Якія тут моцныя рыбы на гэтай рэчцы, а? Ай, што галавач, што шчупак. Малая рэчка, але якія моцныя рыбы. О, уже назва для відэо ёсць. Моцныя рыбы малой рэчкі. А як ён змагаецца? Як змагаецца гэты шчупак? Побачыце? Ой! Так, ну рукой уже трэба яго браць. Я уже не буду яго у падхватнік. Так, іди шчупак сюды. Стой. Я уже яго патрымаў. Такія шчупакі моцныя. Ой. Не, все-таки взял я так его. Опа. О. Фу. Во шчупак який. Ну кілограма под 2 шчупак. А вот тая принадка. Ось який колір цікавий, такий, бачите? Пригожий колір і пригожая моцна річна риба. Да, сапраўднае выпрабаванне было для такого, бачите, мягкого, легкого спиннинга. З галаўнём я разлічваў позмагацца, а давялося яшчэ і са шчупаком. Во, такі вот шчупак. І зноў таки на новую снасть. Слухайте, так
добра атрымліваецца і рыбаліць, і нешта разлоўліваць. Ад гэтага настрой яшчэ больш падымаецца. Ну, і вам дзякуй, канешне, сябры, за падтрымку. Вельмі яна натхняе. Вось, і пачынаеш думаць, што ўсё ты правільна робіш, што робіш добрую справу. І яшчэ добрая справа ў тым, каб вось такіх моцных прыгожых рыб адпускаць назад у рэчку. Што мы зараз з вами разам і зробім. Вяртайся, шчупак. Дзякуй. Усё ж такі, бачыш, я цябе абмішуліў, вярнуўся, і ты зноў дзёбнуў. У першы раз ты неяк мог і не зразумеў, што гэта было. Нават тую прынаду невялічкую не адчуў з маленькім гаплікам. Ну, ўжо другі раз так, канешне, паўпарціўся. Всё, пайшоў. Василь Зуёнак. Люблю той подых, лета нясмелы, той позірк пралескавы з-за куста. Калі асіна паружавела, калі бяроза на паўліста, калі да венікаў вунь як далёка, як да замуства ў 16 год, калі вярба набрынялая сокам скручвае дудку, вадзіць карагод, калі над лотацю рогат і войкат, жабы спраўляюць, як 100 маладзіц, а чарнакніжніцай грэшная вольха, азы пісьмёнаў вясновых цвярдзіць. Люблю цябе, майскае перасяленне, бога вайны, перуноў чараду. Люблю цябе, крыўнае зазямленне, касмічных дум і касмічных душ. Опа. Холоник взялся. Тиши, головники. О, класс. О. Невеликие, але так добро справні будуть. Класс.